Еўрарадыё.фм. Усім прывітанне, гэта жывы эфір Еўрарадыё, пры мікрафоне Маша Калеснікава. 22 верасня у тэатры эстрады будзе паказаная новая казка пра літару У. І аўтары гэтай казкі Роман Арлоў, Катя Поцесь сёння у жывым эфіры Еўрарадыё ўласна і распавядуць пра новыя прыгоды літары У. Прывітанне. Прывітанне, дзякуй за запрашэнне. Вось Катя якраз і распавядзе, як рэжысёр казкі. Пра прыгоды літары, так? Пра прыгоды літары, так. Можна я яшчэ маленькую рэмарачку зраблю? Так, беларускія дзеці хочуць быць беларусамі, але дарослыя ім не даюць. Што там за новы правакацыйны сюжэт? Так, і чаму вы вырашылі вось такім чынам это ўсё павярнуць? Адказвае Роман. Мы вырашылі, што ўжо ў двух папярэдніх частках хапіла нам сітуацыі, калі асноўны антаганіст, так бы тэатральным, калі сленгам карыстацца, асноўны антаганіст гэта нейкі дух прыроды. У нас быў Зюзя, альбо некалькі духаў адразу супраць людзей ваявалі. Цяпер мы вырашылі, уважліва паназіраўшы за самім жыццём, мы заўважылі, што самыя вялікія ворагі ўсяго беларускага это самі беларусы, як не дзіўна. Так ёсць у нашым жыцці, і мы зрабілі 3 чалавекі, грае сучасных беларускіх людзей, якія на пачатку казкі, і з-за непавагі да сваёй зямлі і да ярылы сонца робяць так, што ярыла слабее, і зіма спрабуе надысці як мага раней. А што далей адбываецца? А што далей адбываецца? Людзі не тое, што робяць нейкія, я не ведаю, як сказаць, яны не тое, што пытаюцца там ярылу сонца неяк у рабства ўзяць да сябе, яны наогул не разумеюць, што ёсць нейкае кола жыцця, калі ёсць вясна, потым лета, потым восень, зіма, і ўсё гэта ідзе адно за адным, і вмешвацца ў гэты працэс не трэба. Але яны не хочуць, каб так было. Яны хочуць, каб заўсёды было цёпла лета. У гэтым годзе мы бачым, што лета ў нас даволі доўгае. Няхай працягваецца. Так, няхай працягваецца 6 месяцаў амаль што. Але не ўсё страчана, таму што дзеці, у іх душы яшчэ светлыя такія, і яны разумеюць, што павінна быць сувязь з прыродай, вось з маці зямлёй, не пабаюсь этого слова, з нашай радзімай шматпакутнай Беларусю. І ёсць літараў нескладовыя. Яны працуюць у камандзе. І што яны робяць? Ну, што яны робяць? Ратуюць ярылу. Ратуюць ярылу, а разам з тым ратуюць і ўсіх нас. І Беларусь. І Беларусь. Але напрыканцы мы назіраем трансфармацыю. Саманадзейна Роман кажа, конечно. Саманадзейна? Так. Але напрыканцы мы назіраем трансфармацыю адмоўных персонажаў, якія прыходзяць все-таки ў канцы казкі да высновы, што трэба зямлю сваю паважаць. Такая светлая мара пра Беларусь. Светлая мара пра Беларусь, але... Ну, не тое, што светлая мара. Я лічу, што неправільна ты, Роман, кажаш. Можа быць. Мы расказваем пра тое, што трэба любіць і паважаць сваю зямлю найперш. І традыцыі, і разумець, што ёсць нейкія, калі мы будзем казаць пра папярэднія казкі, ёсць нейкія народныя традыцыі, якія тычацца любой пары года, там зімы, ці вясны, ці лета, ці там вось восень зараз, па календары традыцыйнаму беларусаў, зажынкі, дажынкі і ўсё тое, што звязана з багач з прыродай. І мы ўсё ж такі пра гэта кажам дзецям. Але сонцаварот, вот менавіта 21 верасня, і таму мы прынцыпова, хоць зараз не сезон, не дзіцячыя канікулы, і фактычна тэатры яшчэ не пачалі напоўніцу функцыянаваць, але мы ідзем на вот эту вот рызыку, і мы робім спецыяльную такую падвосеньскі сонцаварот. Казку всіх запрашаем 22 верасня в 16:00. Квіткі ёсць на электронных аператарах. Прыйти паглядзець пра прыгоды літары У. А у плане музычным ці будзе вось новая літара У, так, новая казка, ну нейкім чынам звязаная пра з папярэднімі, так, і ўвогуле як вы выбудоўваеце ну саму стылёвую структуру, наколькі яна ну трансфармуецца, можа быць, ад казкі да казкі, наколькі яна ну па жанрах адрозніваецца адна ад папярэдняй? Стала больш музыкі. Калі літара У нескладовая ў папярэдніх казках спявала 1-2 песні, то зараз яна спявае, напэўна, песень 5. Ну, не колькасцю песень. Не колькасцю песень, але мы спрабуем зрабіць такі паўнавартасны, дзіцячы, але і дарослым таксама музычны спектакль, дзе шмат новых нумароў. Але сюжэт, натуральна, закальцованы.
і героі перасекаюцца, і зараз уже вядома, што 30 снежня будзе паказ каляднай казкі. Яна будзе моцна зменена ў параўнанні з першай казкай першай каляднай. казкай, таму што мы ўлічылі крытыку, часам справядлівую, часам проста дзеля крытыкі, але мы спрабуем расці, спрабуем удасканальваць наш прадукт. І сапраўды замах ідзе на тое, каб зрабіць пад кожную пару года казку і такім чынам замкнуць все в такое кола сонечнае, сонечна-абрадава-культурнае. Таму чакайце прыгоды літары ў нескладовыя зімой, вясной, улетку і ўвосень. Зараз вось восеньская прэм'ера. Ну, давайте тады і паслухаем песню. Давайте, Так? давайте. Гэта што за песня? Гэта песня, яна прыйшла ў казку з нашага базавага ансамбля ў нескладовая, але яна моцна зменена. Яна у кожнай серыі гэтай франшызы, так бы мовіць, гучыць. І гэта песня Пра літару ў нескладовая. Гэтай песні яе выклікаюць. Гэтай песні яе выклікаюць на сцэну, так. Ну, давайте, калі Давайте. ласка. Нагадаю, што госці нашага сённяшняга жывога эфіру Роман Орлоў і Катя Потюс. Сёння яны нам распавядаюць пра новую казку пра прыгоды літары У. Слухаем песню. У свеце шмат краінаў і моваў, але сустрэча з нескладовым вам абяцае вопыт цікавы, шмат каляровы і неспадзяваны. У нескладовае, новая літара ў кнізе тваёй. У нескладовае, хай назаўсёды будзе з табой. У нескладовае, новая літара ў кнізе тваёй. У нескладовае, хай назаўсёды будзе з табой. Нагадаю, што сёння мы слухалі песню з новай казкі пра літару У нескладовая. Казка гэта восеньская. Называецца яна як літара У. Ярыла у вырывы выпраўляла. Ярылу сонцу вырывы выпраўляла. Так. Ну, увогуле, вы разлічваеце на тое, што публіка прыйдзе новая ўжо да вас, ці ўсё ж тыя, хто ўжо пазнаёміўся з літарай У веснавой і каляднай, таксама падыдуць, каб прасачыць ўсё ж, што там далей з літарай адбываецца? Мы спрабуем, дзякуй за пытанне, мы спрабуем зрабіць такую падсадку на серыяльнасць і заўважаем час ад часу з удзячнасцю, што адны і тыя ж прыходзяць таксама гледачы маленькія і не зусім маленькія, але мы ведаем, што і новыя таксама падцягваюцца, таму што сюжэт скроены такім чынам, што глядзець можна з любой пачынаючай серыі. Вось. Добра. Напрыклад, што будзе далей? Ну, ты ўжо сказаў наконт каляднай зноў літары У, і потым вы зноў пойдзеце па коле? То бок, ўсё ж казка запатрабаваная, але ці будзе нейкі ўсё ж паўза, не ведаю, рэбрэндынг далей, ну, ці новыя казкі проста будуць прыдумляцца? У нас зараз не хапае летняй казкі. Мы прапусцілі гэтым летам, і нам давядзецца рабіць наступным летам купальскую. Але мы робім такія невялікія апгрейды. Скажам, мы вельмі нам спадабалася тое, што мы зрабілі весной, так? Так, вельмі спадабалася. Нам нават удалося выехаць у гастрольны тур такі невялікі па гарадзеншчыне. Мы былі ў Гальшанах, Вашмянах і Вастраўцы. Мы адчулі гэты драйв, тое, што ідэя можа працаваць і што яна павінна працаваць. І вельмі добра нас сустракалі ва ўсіх гэтых гарадах і з вялікім поспехам прайшлі нашы спектаклі, таму, канешне, хацелася б яшчэ туды паехаць, можа, не толькі туды.
У Мінску традыцыйна ўсё крыху цяжэй нават, чым в Астраўцы, таму што вялікая прапанова, насычаная тэатральная афіша, нам даводзіцца вытрымліваць канкурэнцыю, але мы лічым, што гэта важнае вельмі, не пабаюся этого слова, і сацыяльнае некае місіянерства у нас таксама ёсць. Ну так, ну, в прынцыпе, канкурэнцыя ў плане таго, што беларускамоўных нейкіх івентаў для дзяцей не такі шмат, таму вы ўсё ж ці не унікальныя. Але ёсць, будзем казаць, насамрэч, што адбываецца прапановы значна танней, чым мы прапануем купіць нашыя квіты, і таму гэта таксама канкурэнцыя для нас. Таму што немногія бацькі могуць дазволіць сабе купіць гэтыя квіты, і, канешне, мы будзем працаваць над менеджментам, над тым, каб пашыраць рэкламную кампанію і, можа, нейкія школы заходзіць. Дастаткова балючае пытанне Каця закранула, таму што момант прэстыжу, мне здаецца, ён вось ствараецца, і беларуская музыка, і вось такі вот беларускі прадукт тэатральны, дзіцячы, ён не можа, на мой погляд, ну, зусім быць амаль што бескаштоўным. А такую практыку вядуць дзяржтэатры, якія знаходзяцца на датацыях, каб запоўніць залы, яны прадаюць квіткі, ну, зусім затанна, і гэта апускае планку з аднаго боку, з другого боку робіць нам значна больш складаным жыццё, таму што ну, мы берем пляцоўку ў аренду, мы шыем касцюмы, мы нават не маем уласных гарнітур. Спектакль у нас у адрозненне ад многіх іншых казак жывых ідзе напалову ўжывую, то бок акторы размаўляюць ўжывую. Мы ведаем, што звычайна там ёлкі у Палацы Рэспублікі выходзяць цалкам у запісным варыянце. Ну, але, дарэчы, ці акупляеце вы за кошт вось квіткоў тое, што вы даеце, так? І ці я там недзе бачыла, што вы звярталіся, ну, за дапамогай, так, слухачоў? Краундфандинг нейкі аб'явілі? Так, краундфандинг, ён, напэўна, і цяпер працягваецца. Па праўдзе кажучы, не я быў адказны за краундфандинг, мои партнёры, канкрэтна Віталік Супранович, я не ведаю, чым там все скончылася. Там было некалькі спонсораў, гэта трэба пытацца сапраўды ў Віталіка, таму што мы вырашылі, што это будзе па правілах талакі, гэта можна, па-мойму, праводзіць ледзь што не бясконца. Таму праект вісіць, чым скончылася невядома. Адказваючы на твоё пытанне, былі абсалютна камерцыйна-паспяховыя паказы, былі мінусавыя паказы, но але это, мне здаецца, это звычайныя рэаліі для любога праекта. Гастролі, вось якія я згадаў на Гарадзеншчыне, яны прашлі з фінансавым плюсам. І гэта, ну так, натхняе. І мне здаецца, што трэба працаваць з гэтым праектам над тым, каб выходзіць на ўсё большую колькасць беларускіх гарадоў. Таму што там это можа быць запатрабавана, мы это адчулі. Дзякую вам вялікі, што завіталі да нас. Дзякую, што запрасілі. Я хочу нагадаць, што гасцямі сённяшняга жывога эфіру Еўрарадыё сталі Роман Арлоў і Каця Поцюс, аўтары і стваральнікі дзіцячых казак для маленькіх беларусаў пра прыгоды літары У. 22 верасня ў тэатры эстрады адбудзецца прэм'ера новай казкі, восеньскай казкі, як літара У ярыла сонца у вырай запрашала. Так што запрашаем бацькоў і дзяцей наведаць гэтую падзею. Так, мы спадзяемся, што ўбачым вас 20. Еўрапейскае радыё для Беларусі. Ну все, мы пошли, да? Так. А это можно будет поглядеть? Да, это ж вот, оно все записанное у нас на нашем сайте.